Добрый вечер, поважанное господарство. Меня звать Зміцер Міцкевич, и вы глядите программу без аккредитации. И сегодня, як звычайно, мы разом с коллегами обмеркуем некоторые цікавые темы, якія были на парадку дня на протягу гэтага тыдня. И сярод іх Дзень народнага адзінства лукашыстаў, ціск акупантаў на беларускую культурную прастору, магчымая адпраўка беларускіх кантынгентаў у Сірыю и, конечно ж, сімптомы глыбокай інтэграцыі. Гэтыя і іншыя темы мы будем обмеркувати разом з моими коллегами, галоўным редактором Еврорадио Павлом Смердловым. Добрый вечер. Вітання. Журналистом и блогером Евгеном Меркесом. Вітаю, господарство. И самым привабным блогером всей Беларуси Татьяной Гарельчик. Привет всем. И пачнем мы наше сённяшняе абмеркаванне з вельмі цікавай тэмы Дзень народнага адзінства, які прапаноўваюць прызначыць 1 сакавіка. Выглядае, што такім чынам ебацькі проста хочуць адзначыць свой трыумф, паказаць, што ўсё, маўляў, іншадумцаў прыціснулі, все зліліся в экстазе падтрымкі Александра Лукашэнкі і, маўляў, цяпер вось мы сапраўды зажывем. Вось як гэты шабаш можа выглядаць, Татьяна? Насчет того, как оно может быть выглядеть, оно может быть, как всегда, бал. Какой у нас еще может быть праздник? Это у нас бал во дворце, все. Это единственное, что мне приходит на ум. Народное единство. У нас сейчас очень любят кидаться такими фразами: единство, народность. Там. У нас даже наша вот эта сходка, которая будет 13 числа, тоже за незалежность, за единство, за что-то еще такое. Но это всего лишь показуха. Слухайте, мы не можем залезть у голову этим людям и прочекать там их мотивацию, напэўна. Але я допускаю, что адзінства у іх, менавіта у іх уяўленні, у іх головах выглядае так. 80% ўжо за нас, да, засталося вот тыя 20%, якія не за нас былі, як бы, да, мы іх білі паўгода, сажалі і так далее, і засталося іх прымусіць вакол чырвона-зялёнай елачкі разам з намі пахадзіць, да, і вось гэта будзе народнае адзінства. То бок, і калі яны сапраўды вераць у 80%, да, вось гэты канцэпт проста далучыць нейкім шляхам, любым, сілай, угаворамі, спакусамі, там, абяцаннямі далучыць гэтыя 20%, каб ужо адзінства было 100%, да? Вось такі план іх, я магу паверыць. Іншы план, ён як бы можа з двайным дном, да? Тое, пра што казала Татьяна, зрабіць выгляд, што ёсць адзінства. То бок адзінства будзе на паперах, адзінства будзе на тэлебачанні ў карцінцы, якую пакажуць людзям. Адзінства будзе ў дзяржаўных выданнях. Быццам бы ў краіне не засталося нікога, хто супраць. Быццам бы ўся краіна аб'ядналася нарэшце вакол дзяржаўнага чырвона-зялёнага сцяга з арнаментам, а іншы сцяг неўзабаве прызнаюць экстрэмісцкім і як бы всё. Яго фанаты, да, гэта маргіналы, гэта экстрэмісты, якія не маюць рацыю і парушаюць закон. Як бы вось такое адзінства фармальнае на паперы, але дэманструемае тымі сродкамі масавай інфармацыі, якія падкантрольныя ўладам. Вось два такіх варыянта. Наконт даты вельмі цікава зараз, канешне, пішуць, што можа 17 верасня ўлады зробяць днём народнага адзінства, да, калі аб'ядналіся заходняя і ўсходняя Беларусь у 1939 годзе, да. У пэўным сэнсе гэта, канешне, дзень адзінства, але як і ўсе даты з таго часу, з той вайсковай гісторыі, гэта дата у тым ліку трагічная шмат для каго з людзей. І мне здаецца, што вось для такого дня для яго вельмі складана будзе падабраць дату нейкую гістарычную. Нашмат прасцей проста прызначыць там на 1 сакавіка, да, ці на 1 красавіка, каб заадно было і як бы смешна. Улады захочуць правесці гэты дзень хутчэй, на мою думку, не чакаючы восені, таму што народнае адзінства ім патрэбнае вот цяпер, вот тут і цяпер. Потрібне.
думаю, что они со всех щелей кричат о народном единстве, при этом по СТС кричат о том, что развязывайте гражданскую войну. Грубо, конечно говоря, но при этом подбивая людей, которые, будем так говорить, за режим действовать более радикально. Увидел БЧБ символику — срезал. Увидел несущих негосударственный флаг — позвонил в милицию. Услышал крики «Живая Беларусь» и послал на звук снежок, а лучше 100. Калі знішчыць усіх нязгодных, калі сраўняць новую баравую з зямлёй, і там нікога не застанецца, усе астатнія застануцца ўжо тыя, хто згодны, адзіны народ. Вось. У прынцыпе, магчыма і такі варыянт. Один згодны народ, да? Усе з'едуць нязгодныя рана ці позна, і вось тут і будзе дасягнутае тое самае народнае адзінства, пра якое кажа сёння беларуская ідэалогія. Вось, але што ў гэты момант стане з краінай? Вось чым пытанне. Карацей, 1 сакавіка свята для ебацька. А тым часам, пакуль вядуцца размовы пра народнае адзінства і нават прапаноўваюцца нейкія дні, рэжым працягвае самым натуральным чынам кашмарыць любы бізнес і ўвогуле любых людзей, якія маюць хоць нейкае дачыненне да нацыянальнай сімволікі. І яшчэ маюць смеласць яе вывешваць, яе дэманстраваць адкрыта. Вось тое, што адбываецца з крамай Сымбаль-Бай. Мне здаецца, гэта ўвогуле нейкі паказальны проста працэс, калі вось нават людзей, якія проста ў гэтай краме працавалі, іх адпраўляюць за краты. Жень, на твоё меркаванне, на што гэта робіцца і ці ёсць увогуле мяжа дзе-небудзь гэтаму безмежжу? Мяжы відавочна няма, і складваецца такое адчуванне, што у дзяржаве сілавікі, прынамсі, которые рэалізуюць большасць гэтых акцый, яны дзейнічаюць па нейкай метадычцы, там топ-10 памылак, як яшчэ больш раздражніць беларусаў, як яшчэ больш людзей далучыць да пратэставага руху, бо інакш патлумачыць гэтыя дзеянні немагчыма, усё спрабуюць зрабіць праз страх, максімальна запужаць. Межаў відавочна няма, і на што яны разлічваюць, таксама незразумела. Мы бачым, што кожны дзень адбываюцца розныя падзеі, которые просто ніяк ужо патлумачыць немагчыма, да? І на выпадку таго ж самага Сымбаль-Бай, чыіх супрацоўнікаў зараз накіравалі на сотні за тое, што яны нібыта дэманстравалі нацыянальную сімволіку на вітрынах сваёй крамы. Гэта вяршыня абсурда, і працэсы працягваюцца не толькі ў тых, хто гандлюе нацыянальнай сімволікай. Мы ведаем таксама, што ўзяліся зараз за банкаўскі сектар, прыходзілі таксама патрусіць і прадстаўнікоў Грына, гіпермаркетавай сеткі. То бок рэальна не ёсць нейкая метадычка, відаць, і па ёй дзейнічаюць не пратэстоўцы, чым іх часта абвінавачваюць, а вось тыя, хто прымае палітычныя рашэнні. Але наколькі высокі ўзровень вось прыняцця гэтых рашэнняў? От хто загадаў закашмарыць краму Сымбаль-Бай? Няўжо асабіста Лукашенко гэта робіць? Альбо ў іх проста ёсць нейкі спіс? Вось на якім узроўні гэта робіцца, па-твойму? Гэта робіцца на ўзроўні нейкіх бюракратаў. То бок гэта, відаць, нейкі таямнічы ордэн беларускіх бюракратаў 33-го ўзроўня, которые просто кожны наступны акт выцякае з папярэдняга, узяліся за дваравыя чаты, убачылі, што там шмат нацыянальнай сімволікі кожны дзень з'яўляецца, людзі фатаграфуюцца з ёй, значыць, трэба знайсці крыніцу, адкуль набяруць гэтыя сцягі, гэтую нацыянальную сімволіку. А тое, што гульня наогул з нацыянальнымі сімваламі, з тым, што дорага вялікай колькасці людзей, беларусаў, гэта можа прывесці да, наадварот, праблем, а не суцішэння, супакаення сітуацыі. Пра гэта ніхто не думае. Таму гэта проста звычайная бюракратычная логіка. Ніхто на вялікім узроўні гэтым не кіруе. Я не думаю, што асабіста Лукашенко аддаваў загад праца менавіта за Сымбаль-Бай. Гэта ўсё бюракраты, а паколькі сістэма досыць такой размазанай адказнасці, краіна без адказнасці, то ў выніку і няма каго абвінаваціць. Я, дарэчы, пагаджуся. Прабачце, Таццяна, прабачце. Говорите, я просто немножко не согласна.
Я, наадварот, хацеў пагадзіцца з Яўгенам, толькі мне здаецца, што механізм крыху іншы. Но сапраўды не вельмі важна, які менавіта орган прымае гэтае рашэнне. Гэта можа быць у нетрах адміністрацыі прэзідэнта недзе, ці ў нас ёсць, як мы даведаліся у жніўні, камісія нейкая па нацыянальнай бяспецы, якая складаецца там з топ-сілавікоў, з міністэрстваў адказных за сродкі сувязі і гэтак далей. Ну, хто гэта робіць, неважна, механізм, мне здаецца, такі. Ёсць нейкі спіс, умоўна кажучы, ворагаў, з якімі трэба, ну, умоўна кажучы, разабрацца. Да? І Белсат там ёсць, і Варнады, і вось, як мы высветлілі, там ёсць гандляры нацыянальнай сімволікай. Да? То бок тыя, хто дапамагаюць людзям здабыць гэтую сімволіку, не самім шыць сцягі, там, умоўна кажучы, не самім вырабляць герб пагоня, а недзе яго набыць, атрымаць. І вось яны пачалі думаць, як жа можна гэтых людзей прышчучыць. Ну, першы відавочны шлях — гэта праверкі эканамічныя, і, ну, такі ціск на краму Сімвалбай, ён аказваўся яшчэ улетку, калі да яе стаялі чэргі. Ну, а вось яны прыдумалі другі шлях. Калі яны вырашылі, што любая дэманстрацыя сімволікі, якую яны лічаць незарэгістраванай, гэта будзе пікет, вось яны пачалі быццам бы заглядаць у вокны ці праходзіць побач з вітрынамі гэтых крамаў, бачыць на ёй, напрыклад, пагоню, напрыклад, бел-чырвона-белы сцяг, і выдаваць гэта за некую наўмысную дэманстрацыю публічную гэтых сімвалаў. Ну, але тут варта сказаць, што гэтак можна закрыць абсалютна любую краму за дэманстрацыю абсалютна любога сцяга, ну, які не зарэгістраваны ў Беларусі сімвала, я не ведаю, магніціка, там, з якім-небудзь, з якой-небудзь сувенірнай абсалютна выявы, просто таму, што яна ў Беларусі не зарэгістраваная. Ну, я вот немножко не согласна. У нас все решается с царской подачи, то есть с одной руки. Грубо говоря, он что-то сказал, а у нас очень много чиновников, которые дословно понимают, что он говорит, и делают. Такое ощущение, что у нас пытаются выдавить нашу национальность из нас. То есть то, что у нас там, например, вышиванки, то, что у нас вот этот красно-белый, ну, то есть все, что вот у нас дорого по истории, пытаются, даже наш белорусский язык, который, например, люди разговаривают на нем, их хватает больше, чем, например, ну, то есть их мучают. То есть были прецеденты того, что, ах, ты разговариваешь на белорусском языке, а получи. То есть, с другой стороны, то есть, получается, это наша история пытается из нас выдавить. Тут же далёка сыходзіць не будем и поразмаўляем про еще один цікавы инцидент. Гэта канфіскацыя всего накладу кніг Віктора Марціновіча «Рэвалюцыя» з выдавецтва «Кнігазбор». Паш, калі, по-твойму, яны ўжо пачнуць просто паліць гэтыя кніжкі в цэнтры гарадоў. Дарэчы, ты гэтую кніжку чытаў, вось пра што там хаця б? Ну, вось кніжка ў мяне ёсць, я яе не чытаў, шчыра скажу, просто не было часу, вось, але маю такую магчымасць, таму што, ну, парупіўся крыху раней да канфіскацыі накладу пра тое, каб яна ў мяне была. Вось, я думаю, што яшчэ пачытаю. Дарэчы, на кніжцы напісана, вось на тым асобніку, які ў мяне ёсць, напісана выданне трэцяе дапрацаванае. Ну, вам, можа, не бачна, але тым не менш, трэцяе выданне. У нас шмат кніг цікава ў Беларусі, там сучасных, мастацкіх вытрымліваюць па 3 выданні. Мне здаецца, што не. Таму відавочна, што кніга папулярная. Вось, ну, а канфіскацыя, там жа не пра беларускую рэвалюцыю увогуле. Віктор Марцінович гэта шматкроць казаў у інтэрв'ю у сваіх. Вось, тут ужо, мне здаецца, это спроба падуць на ваду. Вось, і ўжо
Ізноў жа, як у савецкія часы, да, людзей расстрэльвалі і пра іх выкрэслівалі артыкулы з энцыклапедыі. Да. У наступных выданнях там не было артыкулаў пра ўсякіх розных Берый і гэтак далей. Быццам бы такіх людзей увогуле не было. Вось. Ну, і гэта ілюзія пра тое, што ну, прыбяры з вось парадку дня ад людзей адусюль слова рэвалюцыя, да, і яны раптам все стануць давольны, да, і пра рэвалюцыю пра нейкую ўжо думаць не будуць. Вось. Ну, гэта мне нагадвае так дзіцячы такі падыход, дзіцячы садок, да. Всё, мяне нема, нічога нема, да, вся небяспека знікла. Блин, а не ёсць зноў, ну што ж это такое, да, ну давайте яшчэ кнігі рэвалюцыя забярэм. Вось. Ну, што да канфіскацыі, то наезд на кнігавыдаўцоў быў абсалютна таксама відавочны. Іх вось якраз фінансавымі сродкамі Еўдаху, Янушкевіча, кнігазбор, да, вось іх усіх выклікалі у гэтую фінансавую міліцыю. Вось. Ну і гэта ізноў жа ланцугі, звёны аднаго ланцугу. Еўген, як думаеш, якую рэакцыю грамадства выклічуць все гэтыя захады разам? То бок, наколькі ўвогуле шмат гэтых рэчаў мусіць назбірацца, каб яны выліліся ў нешта грунтоўнае? Ёсць дзе-небудзь вось такі тумблер, так бы мовіць? Таму што ўжо і забойства было, ну ўжо шмат чаго было, але мы не бачым чагосьці такога, каб падняло гэты пратэст на новы ўзровень, так бы мовіць. У всялякім выпадку рэжым таксама гэта так не ўспрымае і з кожным днём толькі ўзмацняе рэпрэсіі, як мы бачым. Ну, з боку рэжыма шмат хто спрабуе і выслужыцца, і таксама паказаць тое ж самае змаганне, напрыклад, з кнігавыдаўцамі альбо канфіскацыя выданняў кнігі Марціновіча «Рэвалюцыя». Гэта можна вельмі выгадна, умоўна кажучы, прадаць, сказаць, што вось цэлы наклад метадычак па тым, як зрабіць рэвалюцыю, па тым кнігі, которые могуць пасеяць нездаровыя думкі ў галовах нашых грамадзян, канфіскавалі. І, маўляў, гэта будзе нейкі эфект мець. Мы зараз, конечно, не можам сказаць, што стане такой выніковай кропляй, пасля якой беларусы зноў масава выйдуць, напрыклад, на вуліцы, альбо адбудзецца нейкі там раскол эліт, але відавочна, што гэтая справа будзе запашвацца, а потым ужо гісторыкі скажуць, што бачыце, все было лагічна, і вось менавіта пасля вось гэтай канкрэтнай падзеі беларусы вырашылі канчаткова разабрацца з рэжымам. Пакуль што гэта спрагназаваць цяжка, але адчуванне, што з боку рэжыма дзейнічаюць паводле метадычкі і паўтараюць проста раз за разам усе крокі, каб яшчэ больш раздзяліць грамадства, яшчэ больш настроіць яго супраць сябе, гэта, мне здаецца, відавочна. Едзем далей. Адна з найбольш гарачых тэмаў гэтага тыдня – гэта магчымасць адпраўкі беларускага кантынгента ў Сірыю. Зліў, які апублікаваў Байпол, шмат каго ўзрушыў. Ну, канешне ж, з'явілася інфармацыя аб тым, што нават сярод вайскоўцаў шмат каму гэта ініцыятыва не падабаецца, і некаторыя людзі нават спрабуюць перавесціся ў іншыя аддзяленні дзеля таго, каб пад гэтую паездку не патрапіць. Хаця прапаноўваюць за такую камандзіровачку, зноў жа па звестках Байпол, да $2000 в месяц. Мне проста цікава. Тут военныя аспекты мы разбіраць не будзем, ужо шмат пра гэта казалі, гэта ўжо шмат хто разбіраў. Мне цікавы тут аспект грамадскі. Наколькі увогуле цяпер в Беларусі гэта можа пракаціць? Таму што адзін вядомы персанаж вельмі шмат казаў аб тым, што нашы салдаты ніколі не паедуць нікуды за мяжу воевать, і глядзіце, толькі каб гэта не адбылося. А некоторые думают, знаете, вот сейчас с неба все свалится. Смотрите, чтобы в Сирию не поехали воевать и в Ливию. И не дай Бог за свои куски земли придется воевать, отстаивая их. Вот я хочу обратить некоторых белорусов на это внимание. І пастаянна пужаў людзей вось гэтай такой сваёй рыторыкай, што, маўляў, так у нас все добра, стабільнасць там і гэтак далей, а тут на табе.
такая гісторыя. Паша, як думаеш, як гэта можа быць успрынята і ўвогуле для чаго гэта ўсё? Ну, з аднаго боку, мы, беларусы, мірныя людзі, і нашыя вайскоўцы ніколі, а з іншага боку, ўсё ж такі міратворчы кантынгент, я маю на ўвазе беларускіх міратворцаў, у нас ёсць, і цяпер яны, мне здаецца, у 2 краінах працуюць. Гэта недавно паведамляла Міністэрства абароны. Так што, я думаю, у дзяржаўнай прапаганды тут ёсць абсалютна нармальная лазейка для апраўдання гэтай місіі, калі у Сірыі вельмі патрэбная дапамога беларусаў і без іх ніяк, то што ж, выканаць свой інтэрнацыянальны доўг нас заклікае сусветная справядлівасць, да, і мара пра тое, што мір ва ўсім свеце усталюецца хаця б калі-небудзь. Тут, з іншага боку, для мяне былі дзіўныя вось гэтыя звесткі байколаўскія пра тое, што нехта хоча пазбегнуць гэтай камандыроўкі. Таму што мне здаецца, ну, маё суб'ектыўнае меркаванне, да, што у беларускім войску неяк мусіць знайсцісь, там была лічба 600 чалавек, агучвалася, да, па 300 ад кожнай акругі. Ну, 600 добровольцаў на тое, каб за $2000 у месяц паехаць у гэтую камандыроўку, ну, неяк, мне здаецца, мусіць набрацца рэальна добраахвотна. Праблемы пачнуцца тады, калі каго-небудзь з беларускіх міратворцаў прывезуць адтуль з Сірыі ў труне. І я думаю, што тут і сам Лукашенко, ён спадзяецца, што ніколі гэтага не адбудзецца, што вось усе як паехалі туды, так і вернуцца назад. І калі гэта так і пройдзе, то, ну, гэта будзе не то, што поспех яго, да, але гэта будзе абсалютна нармальна прагалочанае грамадствам. Вось. Але калі адбудзецца так, што ўсё ж такі нешта з гэтым беларускім міратворчым кантынгентам там будзе не так, насамрэч верагоднасць вялікая, таму што ў Сірыі, ну, рэальная вайна, там забіваюць людзей, забіваюць вайскоўцаў і мірнае насельніцтва. Вось, то, канешне, праблемы прапаганды пачнуцца. І тут жа яшчэ варта ўлічыць і спецыфіку, таму што ідуць размовы аб тым, хто там будзе. І, напрыклад, паводле байполаўскага зліва мусяць там быць сілы спецыяльных аперацыяў, а яны ўжо непасрэдна будуць задзейнічаны ў баявых дзеянняў. Сілы спецыяльных аперацый проста так нікуды адпраўляць не будуць. І гэта, значыць, можа панесці наўпроставыя ахвяры для вось беларускага кантынгента. Ну, але насамрэч, калі сапраўды частка эсэсошнікаў з'едзе з Беларусі, вот тут я уже не супраць. Да? Няхай самыя ярыя, которые гоняліся па вуліцах за жанчынамі, збівалі іх і затрымлівалі, да? Няхай яны едуць у Сірыю, цяпер пабудуць, ну, сапраўднымі вайскоўцамі на сапраўднай вайне. Тое, дзеля чаго яны прызначаныя. А мы тут як-небудзь без іх, в принципе, добра проживем. Ну, у меня есть, у меня есть два варианта, если честно. Первый вариант — это все-таки что-то обещалось в Сочи. То есть какая-то помощь, и я думаю, что это типа отделаться малой кровью. Ну, то есть я грубо, конечно, говорю, но это что-то такое, что он должен выполнить, чтобы поддержать, грубо говоря, Россию. Ну, то есть, хотя, ну, то есть, таким маленьким количеством, ну, я считаю, что это маленькое количество людей, которые там попросили, но чуть-чуть дать что-то России, чтобы получить много взамен. Ну, то есть, это такой бартер, ну, мне так кажется. Вот. С другой стороны, это, ну, метод отвлечения нас
Ну, то есть я думаю, что мы сейчас начнем, ага, война, а бы не было войны, давайте что-то делать, давайте мы будем подписывать все, что он нам даст, лишь бы не было войны, лишь бы не отправили наших мальчиков куда-то туда воевать. И под этот шум очень много-много можно было бы, чтобы подписали. Вы не хотите, чтобы воевали? Ну, то есть, как бы, вот подписывайте, теперь вот против, ну, то есть, чтобы отменили санкции, там, например. Ну, под этот шумок, я думала, можно было бы очень много чего сделать. Я не зусім веру ў тэорыю аб тым, што гэта выкананне нейкіх абяцанняў. Мне здаецца, гэта хутчэй спроба Александра Лукашэнкі любым шляхам прыцягнуць да сябе ўвагу расійскага кіраўніцтва, убіцца ў ласку і ўзамен за гэта ўжо штосьці атрымаць. Мы бачым, што ён гатовы саступаць все, што заўгодна, гандлявацца ў тым ліку і незалежнасцю, абы захаваць сваю ўладу. Што датычна рэакцыі, то, канешне, з боку насельніцтва гэта будзе чарговым такім пунктикам недаверу, недавер да рашэнняў, да дзеянняў самой дзяржавы наогул у нас і так вельмі высокі. І, канешне, магчымыя такія чуткі, планы па высыланні цэлага кантынгенту беларускіх вайскоўцаў у гарачыя сапраўды кропкі нашай планеты, гэта будзе такім фактарам раздражнення. Што датычна саміх вайскоўцаў, то гэта будзе і для іх фактарам, шмат хто, асабліва з афіцэраў, хто, магчыма, не будзе асабліва мець вялікага выбару, ехаць туды альбо не. Для іх таксама это будзе фактарам раздражнення, але датычна саміх колькасці кантынгенту, я не думаю, што будзе сапраўды вялікай праблемай знайсці добраахвотнікаў. За грошы у нас шмат хто гатовы туды паехаць, за ўзнагароды, за магчымасць прафесійнага росту, ліфту гэткага, але мяне значна больш ва ўсёй гэтай гісторыі цікавіць рэакцыя, уласна кажучы, сірыйцаў, у тым ліку тых, хто ваюе з рускімі вайскоўцамі, у тым ліку будзе супрацьстаяць і беларускім спецаперацыям, спецкантынгенту. Мне вот здаецца, што нам зараз да ўсіх нашых праблемаў не хапала яшчэ і магчымых тэрактаў, которые, мне здаецца, не так складана будзе арганізаваць ісламістам. І гэта, канешне, будзе тады дадатковым сур'ёзным шокам і для беларускага грамадства, і для беларускага рэжыма, як супрацьстаяць гэтым пагрозам. Мы бачым, што беларуская дзяржава ледзьве спраўляецца з тым, каб зразаць чырвона-белыя стужкі, ганяцца за жанчынамі у дварах Новай Баравой — гэта адна справа, а іншая справа змагацца і бегаць за ісламістамі. Паглядзім, як у іх яшчэ гэта зараз можа атрымацца. Мне спадабалася вельмі думка Яўгена, што Лукашенко скарыстаецца гэтай нагодай дзеля таго, каб яшчэ раз сказаць, што Беларусь гэта цяпер міратворца не проста ў рэгіёне ўсходняй Еўропы, да? Ну, напрыклад, ужо ў маштабах усяго свету. І вось, да, мы тут праводзілі нейкія канферэнцыі па сітуацыі ва ўкраіне раней, да, а цяпер мы ўжо наводзім парадак у Сірыі. Нашы вайскоўцы там дапамагаюць. Вось, маўляў, якое вялікае значэнне ў нашай краіны. І гэта будзе скормленае ізноў жа дзяржаўнай прапагандай людзям. Ну і ён нейкія міжнародныя дывідэнды, я ўпэўнены, паспрабуе на гэтым атрымаць. Ну і калі ўсё будзе добра з гэтымі вайскоўцамі, калі ўсе яны вернуцца дадому, то, у прынцыпе, гэта ідэалагічная гульня, яна, мне здаецца, будзе цалкам апраўданая. Ну, з яго боку. А Царёнак поедет? Ой, ну ён жа хваліўся, што ён служыў у войску. Хаця я чуў водгукі вайскоўцаў на той сюжэт, да, на гэтыя яго тырады, ну, рэальных, якія рэальна служылі. Вось, канешне, яны былі крыху збянтэжаныя. По своей военно-учетной специальности я механик-телефонист. Работаю с современным оборудованием, с информацией. В этом много общего, кстати, с журналистикой. Ну, спадзяюся, што да. Спадзяюся, што навярстае крыху. Ну, дарэчы, военным корэспандэнтам паехаць гэта вельмі цікава. Гэта, канешне, для абраных, гэта не для ўсіх. І зноў жа мусіць быць, ну, неяк абсалютна добраахвотна. Ну, але гэта тая праца, якая сёння дазваляе журналісту адчуваць сябе актуальным у гэтым свеце, дзе большасць піша
про котиков и топ-10 новых, не ведаю, там, кормов для котиков, якія подвезли ў там ближайшую краму. Вось. Так что, ну, няхай бы і паехаў, можа. Але, дарэчы, вельмі цікавая думка, што ўсіх гэтых ребят варта б адправіць вот туды ў Сірыю за сваім правадыром, калі ён так настойліва гэту ідэю форсіць і запрашае. Всіх гэтых баявых ебацек в тэрарыстках, всіх гэтых ребят з копам туды. Вось там бы, я думаю, паглядзелі бы на тое, якія яны сапраўды смелыя, адважныя, што яны могуць. Да і агулам, вось пра ваенных карэспандэнтаў ты сказаў, Паш. Мне здаецца, ваенным карэспандэнтам зараз можна быць і не выязджаючы з Менску. Безумоўна, ваенная карэспандэнтка «Новай газеты», якая прабывала ў Менску, распавядала нам, што ў Сірыі ёй не было так страшна, як у нас. Ну, таму што ў Сірыі ты як бы, у прынцыпе, разумееш, дзе свае, дзе чужыя, адкуль можа прылецець, ну і як бы перажэш сябе адпаведна з абставінамі. А тут проста нейкі хаос, міліцыя закідвае дэманстрантаў светлашумовымі гранатамі, яна была на Арлоўскай, калі там адбыўся разгон. Што да тваёй рэплікі, гэта ж цалкам стыль Лукашэнкі, паехаць куды-небудзь, дзе ёсць праблема, там пакрасавацца на фоне шэрагаў вайскоўцаў, напрыклад, да, і з'ехаць дадому, сказаўшы там, зрабіўшы там некалькі гучных парадаксальных заяваў. Так што я не ўпэўнены, што ён не скарыстаецца гэтай нагодай, каб наведаць Сірыю, выступіць перад гэтым кантынгентам, каб усё гэта было знята на камеры, і ён зноў жа атрымаў дзеля гэтага асабістыя дывідэнды. Калі Лукашенко едзе на нейкі завод, да, галоўнае, каб на гэтым заводзе праз парушэнне тэхнікі бяспекі якое-небудзь не загінуў рабочы, каб не змазаўся гэты эфект бравурных прамоваў перад абранымі людзьмі. Ну і там бачыў я аднойчы, як абводзілі кружочкамі людзей у аднолькавых шапачках, да, там на другім, на трэцім плане. Маўляў, не так все з гэтымі рабочымі, якіх сабралі і чыста. Вось, ну, але гэты эфект ён ёсць. І, ну, вось, пакуль трагедыя не здарылася, гэта ўсё працуе. Але ў Сірыі, я думаю, сярод публікі, асабліва людзей у аднолькавых шапачках не паставіш. У Сірыі сярод публікі можа знайсціся рэальны маджахет. І гэта можа спыніць яго, канешне, ад такой вандроўкі. Вось, ну, таму што там пракантраляваць бяспеку гэта не тое самае, што на якім-небудзь заводзе у беларускім рэгіёне. Я думаю, Сірыю і беларускія заводы аб'ядноўвае, напэўна, эканамічная стабільнасць цяпер, вось толькі што. Эканамічны стан прыблізна аднолькавы, і залежнасць ад знешніх фактараў і знешняй фінансавай дапамогі. І вось тут жа мы размаўлялі таксама пра Расею, пра тое, што гэтая адпраўка кантынгента ў Сірыю, спроба прыцягнуць да сябе ўвагу расейскага кіраўніцтва, своеасаблівы аванс для Масквы і спроба выцыганіць нейкую пасля фінансавую дапамогу там, альбо палітычную падтрымку в абмен на гэта. А тут жа містер Медведзеў пра паглыбленую інтэграцыю заяўляе. Увогуле, наколькі вялікая верагоднасць, што Масква прадушыць вось гэтую адзіную валюту, пра якую таксама з'явіўся ўжо зліў з Нацбанку, і які Нацбанк, канешне ж, знепраўдзіў. І наколькі ўвогуле далёка Расея зараз хоча зайсці ў гэтых сваіх інтэграцыйных памкненнях? Ну, відавочна, у нас Медведзеў уже давно асацыюецца з такой жорсткай крытыкай Лукашэнкі, ён вядома ўнутры рэжыма, унутры гэтых двухбаковых стасункаў, тым, што заўжды выказваўся досыць крытычна на адрас Лукашэнкі. Мне здаецца, што ў дзеяннях Расіі бачна ўсё ж такі метадычнасць, яны спрабуюць лавіць рыбку ў мутнай вадзе, пакуль гэта магчыма, і максімальна пашыраць сваю ўладу, закідваць нейкія накіды будучых нейкіх рашэнняў, которые істотна паўплываюць
на наше жыццё, але, конечно, на рэальнае збліжэнне пакуль што, мне здаецца, яны не гатовы ісці, прынамсі, да таго моманту, пакуль Беларусь будзе заставацца такім плотам мяцяжу, дзе будуць працягвацца вулічныя выступленні, бо яны, натуральна, досыць моцна баяцца, што гэты дух свабоды можа перакінуцца таксама і на расіянаў. Любы эканаміст скажа таксама, што ў той сітуацыі, которая зараз знаходзіцца, беларуская эканоміка уводзіць яшчэ і адзіную валюту, которая адаб'ецца на курсе, гэта самазабойства, таму гэта проста такія стратэгічныя рашэнні на будучыню, бо раптам калі-небудзь з гэтага штосьці атрымаецца. Але баяцца, што ўжо з наступнага панядзелка нам давядзецца нейкім беларуска-расійскім рублём расплачвацца, мне здаецца, пакуль што не варта. Мне здаецца, што ў стаўленні Лукашэнкі да незалежнасці Беларусі нічога не змянілася. Ён па-ранейшаму хоча быць прэзідэнтам Беларусі, суверэннай дзяржавы, і ні ад каго не залежыць. І паменей залежыць ад Масквы, і тым больш не хоча ён мець над сваёй галавой нейкага начальніка. За 26 гадоў ён ужо прызвычаіўся, уже амаль 27, да таго, што ніякага начальніка над яго галавой не будзе, і нават Бог там недзе побач ужо. Вось. А таму я думаю, што могуць прадпрымацца любыя захады, і гэтыя захады маюць толькі касметычнае ўсё ж такі значэнне. Нацбанк можа стварыць нейкую працоўную групу, можа адправіць супрацоўнікаў у камандыроўку у Маскву, каб вывучыць пытанне адзінай валюты яшчэ разок. І зноў гэтыя перамовы, вось яны чарговы віток пройдуць такі і забуксуюць там жа, дзе яны спыняліся ўсе чарговыя разы. Прынамсі, я вельмі спадзяюся на это. Я согласна с тем, что у нас это все будет иметь косметический эффект, то есть нас немного постращают этим. Смотрите, у нас экономика умерла. Как бы мы тут не старались ее там поддерживать, то, что умерло, оно умерло, и все. России придется взять Беларусь на полное обеспечение. То есть мы видим, что творится в Крыму. Они не вытягивают это все. То есть Беларусь больше, чем Крым. Это середина Европы. Мы, получается, мало того, что санкции будут на белорусских чиновников, санкции удвоятся. То есть Россия, отгребет за это еще, понятное дело, санкции это 100%. То есть готовы ли, я понимаю, что Путин может поддерживать в той или степени диктатуру в нашей стране, но готово ли само правительство России направлять большие деньги сюда, то есть в никуда, грубо говоря. Потому что это надо поднимать с нуля. И готовы ли они отгребать от Европы вот эти санкции, тоже непонятно. Насколько они дальновидны, насколько они смотрят вперед, чем это Беларусь аукнецца. Вось на гэтай ноце, паважанае спадарства, мы скончым нашу сённяшнюю праграму. Кожны дзень бачым все больш абсурду ад гэтага рэжыму. І з'яўляецца ўражанне, што жывеш проста ў нейкім сюррэалізме. Але штодня сваімі вось такімі дзеяннямі і абсурднымі крокамі рэжым толькі набліжае свой канец і звужае сабе прастору для манёвру. А мы, канешне ж, мусім сабе новую прастору адкрываць. І мне здаецца, у нас гэта пакуль вельмі добра атрымліваецца. Бо што нам толькі застаецца? Ганяць во всю мощь, чаго вам, паважанае спадарства, і зычу. З вами быў Зміцер Міцкевіч, вы глядзелі праграму без акрэдытацыі. Добрага вам вечару і добрых выходных.